Добрый день усім. Сідайте, калі ласка. Сёння мы з вами праводзім крышку незвычайны урок. Ён будзе называцца урок лекцыі. Мы прысвячаем яго двум творцам беларускай літаратуры, двум паэтам, пісьменнікам, перакладчыкам. Гэта Аркадзь Куляшоў і Ніл Гілевіч. Гэта славутыя сыны нашай бацькаўшчыны. Сёння мы з вами паговорым пра тое, якія вершы былі імі напісаны ў розныя часы. У часы Вялікай Адчайнай вайны, да вайны, пасля вайны. Вы ведаеце пра тое, што Аркадзь Куляшоў быў удзельнікам Вялікай Адчайнай. І ў гэтым годзе гэта вельмі значная падзея, таму што не праходзіць памяць чалавечая бясследна. Ніл Гілевіч таксама наш сучасны паэт, дзяцінства якога было апалена вайной. І ён таксама дакрануўся да гэтых трагічных падзей. Мы сёння з вами паслухаем вершы і песні, напісаныя на вершы нашых паэтаў. Задача нашага урока прасачыць жыццёвы і творчы шлях нашых паэтаў, а таксама прааналізаваць тэмы і праблемы, узнятыя ў творах, і паказаць значнасць творчасці наших паэтаў Куляшова і Гілевіча для нас з вами, беларусаў. Пачнём мы з вами з жыццёвага і творчага шляха Аркадзя Куляшова. Калі ласка, каму слова? Аня. Александрович Куляшоў нарадзіўся 6 лютага 1914 года ў вёсцы Саматэвічы Магілёўскай вобласці ў сям'і настаўнікаў. Першыя вершы пачаў пісаць 7 лет, а ў 1926 годзе мясцовая газета «Наш прадстаўнік» надрукавала яго верш «Ты мой брат». Пасля школы паступіў у Мсціслаўскі педагагічны тэхнікум, дзе пасябраваў з маладымі паэтамі з літаратурнага аб'яднання «Маладняк». Аркадзь Куляшоў востра перажыў трагедыю першых дзён Вялікай Адчайнай вайны. 24 чэрвеня ён пакінуў разбураны Мінск. Пешу дайшоў да Оршы, а ў Калініне быў мабілізаваны. Пасля вучобы ў Наўгародскім ваенна-палітычным вучылішчы працаваў у армейскай газеце «Знамя Саветаў». На старонках фронтавога друку расказваў пра суровую праўду змагання з фашыстамі, пра мужнасць і стойкасць байцоў. Ва ўмовах фронтавога жыцця за незвычайна кароткі час Аркадзь Куляшоў здолеў напісаць выдатныя мастацкія творы. У жніўні 1942 года была створана паэма «Сцяг брыгады», а ў паэме «Дом номер 24» ён расказваў пра абуджанне жыцця на папялішчах вайны, пра вяртанне людзей, абпаленых вайной. Аркадзь Куляшоў збагаціў беларускае мастацтва сваім новым сэнсам, паглыбленным разуменнем сутнасці эпохі. Яго паэзія – гэта усхваляваны аповед людзей, якія ў змаганні з ворагам застаюцца непераможнымі духоўна. Скажыце, калі ласка, можа у вас у каго-небудзь яшчэ ёсць цікавыя звесткі пра жыццёвы і творчы шлях Аркадзя Александровича Куляшова? Паэт расцэньваў як знак лёсу, што нарадзіўся у год пачатку Першай сусветнай вайны. І ўсё жыццё насіў з сабой манетку 1914 года. Паводле слоў самого Куляшова, ён памятаў свае вершаваныя спробы яшчэ 4-летняга ўзросту. Як толькі навучыўся пісаць, не пераставаў пісаць галоўкаў. Аркадзь Куляшоў ведаў, што з ворагам трэба змагацца ўсімі відамі зброі. Адным з важнейшых яе відаў з'яўляецца гумар. Так, у газете з'явілася каля 80 фельетонаў пад заголовком «Рассказ о том, как бьет врагов на фронте Алексей Петров», большасць з якіх належыць перу Аркадзя Куляшова. Калі воін праслаўляўся ў баі, яму гаварылі: «Малайчына, дзейнічаў як Пятроў». Імя Аркадзя Куляшова прысвоена Магілёўскаму дзяржаўскаму універсітэту, у якім праходзіць міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Куляшоўскія чытанні». З 1979 года у Беларусі
Аўтарам лепшых твораў прысуджаецца літаратурная прэмія і імя Аркадзія Куляшова. На радзіме паэта ў школе быў створаны літаратурны музей. В 1942 году Кулешов написал поэму «Стяг бригады», найбольш значны свой твор военного часу. Твардовскі, з яким сябраваў Кулешов, назваў народнай паэмай. Назваў яе народнай паэмай. За поэму ў 1946 годзе Кулешову была прысуджана дзяржаўная прэмія СССР першай ступені. Гэтую прэмію паэт патраціў на пабудову новага дома бацькам у Коцімску замест спалёнага фашыста. Калі пачалася Вялікая Айчынная вайна, Куляшоў рваўся на фронт, але яго накіравалі на службу ў армейскую газету «Знамя Саветаў», дзе ён працаваў усю вайну ваенным карэспандэнтам. Па дарозе на фронт Куляшоў закапаў свой ненадрукаваны яшчэ пераклад паэмы Евгений Онегин, але пасля вайны ён зрабіў новы пераклад гэтай паэмы. С 1947 по 1978 годы был депутатом Верховного Совета БССР, бат 9 скликаний, добросумленно выконывал свои обовязки, клопотился об людях, допомагал. Побудовал школу Саматевич, помешкание для библиотеки у Хомінському районе. Итак, мы с вами доведалися про тое, что поэма «Стяг бригады» была написана Аркадием Куляшовым у 1942 году. Сапраўды, Аркадий Куляшов написал эту поэму по своих уражениях, якія уздзейнічалі на яго у час пачатку войны. Ён сказал на пачатку поэмы так: «Як ад роднай зямлі дубовы лісток адарваны, родны Мінск я пакінуў пажарам і бомбамі гнаны. Хто сказал, что мой город загінуў, что ён зруйнаваны?» Уражанні Куляшова былі настолькі моцнымі, што ён уклаў усё гэта ў паэму. І, дзякуючы яго галоўнаму герою Алясю Рыбку, расказаў, якім чынам абараняўся Мінск, а потым вызваляўся. Ёсць у Аркадзія Куляшова і яшчэ вельмі глыбокія, моцныя творы. Адзін з іх – гэта верш «Камсамольскі білет». Калі мы гаворым пра юнака, якога аблілі ледзяною вадою, але ён не здаўся і не прызнаўся. Ёсць яшчэ адзін вельмі глыбокі верш, які называецца «Балада пра 4 заложнікаў». Іх вядуць па жытняй сяжынцы, 4 пад канвоем з дома. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру мінае. А мінай – гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць, мінаю загадам. І от павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на мінаевай хаце і клеці. А не з'явяцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці мінае. Разам з імі іх родная цётка разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты, зняць маленькаму хлопчыку трэба? А чаму не пускаюць за кратам, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога толькі менша, сын 3 гадоў. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей мінае. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць, заспявалі жаўранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе, цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае, сына мінае. Стрэл. Упаў хлапчук 3-гадовы.
адкат, і зноў пісталет узнімае, на сцяне заложнікаў цень. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем устаньце ўсе, бацькі, на калені. Вы праслухали верш. Кожнага з вас ён уразіў. Давайте мы з вами ушануем памяць загінулых хвілінай маўчання. Сядайте, калі ласка. Аркадзь Куляшоў таксама плённа працаваў. І яго задача была паказаць, што жыццё не закончылася. Трэба восстанавливаць гарады, вёскі, трэба працаваць. І у яго быў напісаны верш у 1961 годзе, які называецца «На паўмільярдным кіламетры». Давайте паслухаем яго. Жыццё маё на хуткасць губ памнож і множанне правер. Вось ты і адкажы, навука, адкуль вяртаецца цяпер. Лясной гашчуннік у каванні, што, абудзіўшы першы сон, калісь пазвала ў вандраванні мяне на многа тысяч дзён. Зайшоўшы ў векавыя нетры, стаю зачараваны ім на паўмільярдным кіламетры паміж наступным і былым. Пакліч, былое адгукнецца, жалейкую за хваяной скраніся, і важкой хадой наступная у паход кранецца. Пяройдзе шлях у новы шлях, расстанне у новае спатканне, напеў жалейкі у труп гучання, выток жыцця у жыцця працяг. Безумоўна, жыццё працягваецца. І яшчэ адзін твор Аркадзя Куляшова, да якога мы з вами сёння будзем звяртацца, гэта верш яго, напісаны яшчэ ў 14-гадовым узросце. Верш, які называецца «Бывай». Але з гэтым вершам Аркадзь Куляшоў прайшоў праз усё сваё жыццё. Творчасць яго была звязана менавіта з гэтым вершам і з самым чыстым, самым глыбокім чалавечым пачуццём. Гэта пачуццё кахання. Потым, праз многія гады, Ігор Лучанок напісаў музыку да гэтага верша, і верш стаў песняй. Але спачатку давайте паслухаем, што ж напісаў Аркадзь Куляшоў, 14-гадовы падлетак, сваёй першай каханай дзяўчыне. Верш «Бывай». Бывай, абуджаная сэрцам, дарагая, чаму так горка не магу я зразумець? Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае на ўсходзе дня майго, якому ружавець. Ці помніш першае нясмелае прызнанне? Над намі жаўранкам звінеў і плакаў май. Назаўтра золкае, туманнае світанне, суровы позірк твой і мой нямы адчай. Пайшла ты, любая, пад гомн жоўтых сосен, пайшла маўклівая пад хваль жытнёвых шум. Туды, дзе гойдала зялёнае калоссе, на сцежках ростаней мой адзінокі сум. Пайшла за ціхія, далёкія прасторы світальнай зоркай ты, што гасне ў сіняве. Душы пакрыўджанай, гарачыя дакоры, слязой холодную застылі на траве. Пайшла, пакінуўшы мне золкі і туманны, палынны жаль смугой ахутаных дарог. Каб я хвілінны боль і горыш гэтай раны гадамі ў сэрцы заглушыць сваім не мог. Пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся, бывай, смуглявая, каханая, бывай. Стаю на ростанях былых, а з-пад нябесся самотным жаўракам звініць і плача май. Усе вы ведаеце пра тое, што песня «Бывай» выконваецца ансамблем «Песняры». Кіраўніком гэтага ансамбля з'яўляецца Владзімір Мулявін. Чалавек, які лічыцца не беларусам. Але мы з вами не можам уявіць нават таго, каб не было ў нас песняроў і Мулявіна. Давайте пра яго пагаворым, пра кіраўніка гэтага ансамбля. Падарыў новае гучанне старадаўнім беларускім песням, а дзякуючы таленавітым аўтарскім мелодыям і аранжыроўкам зрабіў знакамітымі вершы беларускіх паэтаў. Легендарны калектыў быў заснаваны 1 верасня 1969 года. У калекцыі песняроў дзесяткі папулярных песень, оперы, прытчы, тэатралізаваныя канцэрты, узнагароды прэстыжных конкурсаў і сусветных фестываляў. У 1976 годзе песняры першых савецкіх калектываў праехалі з гастролямі па США. Беларускія артысты са сваім самабытным рэпертуарам на беларускай мове сталі любімцамі публікі. У
У гісторыі калектыву ёсць легендарныя хіты. Часткай іміджу сталі арыгінальныя вобразы і касцюмы. Музыканты удостоены ганаровых званняў, узнагароджаныя ордэнам Францыска Скарына. У Москве на алее зорак у 2001 годзе была закладзена зорка Уладзіміра Мулявіна. На алее зорак у сталіцы славянскага базара у Віцебске яго імя увекалечылі. У Мінску імем Уладзіміра Мулявіна названы гарадскі бульвар і створаны нацыянальны цэнтр музычных мастацтваў. На всході дня моєго, якому ружавіть, пайшла ніколи уже не вернешься, Олеся, бывай смуглявая, коханая, бывай. Стою на розстанях былых, а спальня песня самотным жаром. Звените, плача пошла, покинувши мне золотые туманы, полынный жаль, смугой окутанный дорог. Там я хвилиною нанесенный годами у сердца заглушить своим не мог. Пошла, ніколи уже не вернешься, Олеся, бывай смуглявая, коханая, бывай. Стою на розстанях былых, а спать не бейся самотным жалом. Звените, плача пошла, николи уже не вернешься, Олеся, бывай смуглявая, коханая, бывай. Стою на розстанях былых, а спать не бейся самотным жаворонком, звените, плача самотным жаворонком, звените, плача самотным жаворонком, звенить и плача. Давайте мы с вами подведем маленький вынік и поспробуем подсумовать те проблемы, темы, ідеї, які були у його творчості. Аркадь Куляшов – поэт народного таленту и высокой культуры. Великая Отечественная война занимает особое место у творчости поэта.
Ён напісаў цэлы баладны цыкл пра подзвіг беларускага народа ў гады ліхалецця, у рамках якога вылучаюцца вершы балады «Млынар», «Над брацкай магілай» і балада пра 4 заложнікаў, які мы чулі зараз. Трагічны выпадак, пра які расказвае напісаная Аркадзем Куляшовым у 1942 годзе балада аб 4 заложніках, сапраўды адбыўся з сям'ёй партызанскага камандзіра бацькі Міная. Таксама творчасць Аркадзя Куляшова мае ў сабе гуманістычныя пачаткі. Так, твор на паўмільярдным кіламетры сімвалізуе бясконцасць жыцця. Са сваім вершам аўтар сцвярджае думку аб тым, што час вымяраецца не гадзінамі, а шляхамі, дарогамі, кіламетрамі і стагоддзямі. Аднак у творчасці Аркадзя Куляшова можна знайсці і творы інтымнай лірыкі. Верш «Бывай», народжаны першым і шчырым пачуццем да вельмі прыгожай дзяўчыны Алесі, вобраз першага кахання жыў у сэрцы Аркадзя Куляшова ўсё жыццё. І таму неаднойчы згадаваў Алесю ў сваіх паэтычных творах. Верш «Бывай» стаў шэдэўрам выдатнага паэта і цудоўнай песні, музыку для якой напісаў Ігор Лучанок. Ну, а зараз мы з вами пераходзім да вывучэння творчасці Ніла Сымоновича Гілевіча. Гэты аўтар крышку маладзейшы за Аркадзя Куляшова, але шматграннасць таленту яго таксама відавочная. Я хочу паслухаць, і ўсе мы з вами давайте паслухаем старонкі біяграфіі паэта, а потым будзем працягваць гаварыць пра творчасць. Нил Сымонович Гілевіч нарадзіўся 30 верасня 1931 года у вёсцы Слабада Лагойскага района Мінскай вобласці у сялянскай сям'і. Перад вайной паспеў скончыць 3 класы, а пасля перамогі пайшоў вучыцца ў 5 клас Гайнаўскай сярэдняй школы. Вучобу сумяшчаў з працай паштальёна, якая дала значны жыццёвы вопыт. Хлопчык назіраў за клопатамі, радасцямі і бедамі вясковага люду. Пазней гэтыя назіранні складуць аснову аўтабіяграфічных паэм і вершаў Ніла Гілевіча. Великая Отчинная война примусила рано постареть, однак письменник не относил себе до детей войны. «Я пережил войну подлетком», сцвярджаў ён, падкрэсліваючы сталасць свайго ўспрымання ўсенароднай трагедыі. Шмат гадоў дадзеная тэма не адпускала паэта, набываючы трагічнае гучанне і ў вершах, і ў эпічных творах. Як паэт, Гілевіч дэбютаваў у друку ў 1946 годзе. Асноўны змест яго вершаў – любоў да роднага краю і асэнсаванне гістарычнага вопыту беларускага народа. Раман у вершах «Родныя дзеці» ствараўся з улікам духоўнага росту чытача і неабходнасці вярнуць страчаныя сацыяльныя духоўныя каштоўнасці. Боль і гнеў, надзея і пяшчота, туга і расчараванне. Такі спектр чалавечых пачуццяў перапаўняе творы Гілевіча апошніх гадоў. Вялікай папулярнасцю чытачоў карыстаюцца сатырыстычныя творы паэта. Ён аўтар шматлікіх баек, фельетонаў, замоў і жартаў. Публіцыстычныя ж артыкулы Гілевіча прысвечаны праблеме захавання роднай мовы. Гілевіч добра вядомы як перакладчык са славянскіх моў, сярод якіх балгарская і славенская. Яго творы таксама перакладаліся на многія мовы. На вершы Гілевіча пісалі музыку Аладаў, Багатыроў, Глебаў, Зарыцкі, Захлеўны, Лучанок і іншыя. Памёр паэт 29 сакавіка 2016 года. Вялікі плён сваёй творчай працы Ніл Гілевіч уклаў у паэму у вершах, якая называецца «Родныя дзеці». Гэты твор называецца раманам. І як у Якуба Коласа, вы ведаеце, ёсць паэма «Новая зямля», якая называецца энцыклапедыяй сялянскага жыцця, так і тут у Ніла Гілевіча у рамане «Родныя дзеці» узняты абсалютна ўсе праблемы, якія турбуюць чалавека і чалавецтва. Давайте паслухаем урывак з гэтага рамана і подумаем, наколькі глыбока любіў Ніл Гілевіч свой родны край. Мой край, мой рай бульбяна-жытны, зеленадолы, залаты, як спеў матулі старажытны, як песня любай малады. Акіну шлях твой думкай вокам з вяршыні сённяшняга дня, якая далеч да вытокаў, які прастор і глыбіня. Мы шмат і ведаем і помнім падзей, раскрытых да драбніц. Але твой лёс і сёння повен неразгаданых таямніц. Даваць парады не бяруся, а толькі ведаю адно.
Калі ў мінуласць Беларусі прасекчы добрае акно і паглядзець на ўсё вачыма, незамутнёнымі яшчэ, не раз і гордасць дойме шчыра, не раз і болем апячэ. І будзе думацца, які ты яшчэ ў прадаўнія часы быў любы краю, знакаміты майстрамі-творцамі красы, якіх ты меў на зайздрасць свету і цесляроў, і маляроў, і летапісцаў, і паэтаў, і музыкантаў дудароў, якой культурай і асветай твае здзіўлялі гарады. Не толькі полацак ці тураў, а й друцак зніклы назаўжды. І будзе думацца, адкуль жа набраў ты моцы, сіл жыцця, каб уваскрэснуць зноў і мужна паўстаць амаль што з небыцця. Сама гісторыя вучыла: шануй народзе і цані ўсё, што поет жывіць шчыра тваёй свабоды карані. Шануй душу сваю, народзе, і ўласнай памяці не траць, каб у нязведанай дарозе ахвярай хуткасці не стаць. Вучы дзяцей яшчэ з пялёнак, каб не скаціцца пад адхон, хай з курганоў тваіх зялёных узаўтра і бяруць разгон. Ад гэтых зор прамяністых, што і позна ў ноч, і рана ўрань, гараць на абелісках. Куды ни глянь, куды ни глянь. Як вы разумееце, Ніл Гілевіч пісаў на шматлікія тэмы. І вот цяпер я прапаную вам, давайте паслухаем голас самога паэта. Праўда, запіс стараваты, але тым не менш. Сам жывы паэт прыйшоў да нас у госці. Ну, я так і думаў, што такое пытанне, гледзячы на аўдыторыю, будзе. Пытаюцца, ці ёсць у мяне вершы пра каханне, і калі вы напісалі свой першы верш пра каханне. Калі напісаў, зразумела, калі прыйшло гэта самае вялікае і прыгожае пачуццё. Ну і думаю, што няма паэта, у якога б не было пра гэта вершаў. Вся розніца ў тым, што ў адных больш, у другіх менш. Калі такая просьба паступіла, я паспрабую сёе-тое прачытаць з гэтай так званай інтымнай лірыкі. Як ты грымела, як бабахала моя рабінавая ноч, стакрылы ветер дол аблахаваў і вобзем кідаўся на ўзбоч. Як быццам тоўш нябёс валілася, трашчала так над галавой, і толькі сэрца весялілася, з дранцвення скінуўшы павой. Маланкі бліскалі, мігцеліся, як стрэлы жыхалі здалёк. І не згадаць, куды ён цэліўся, сляпы разгневаны стралок. То залатымі дратаванкамі крамсалі неба ўшыры ўдоўж, як прышпораны маланкамі ляцеў лавінай гулкай дождж. Нібы дзяцюк, якога здалечы да мілай сцежкі прывялі, ён упіваўся, прыпадаючы у вуснай смяглыя зямлі. Калі б ты знала, ноч грымотная, як дыхаць стала мне вальней, якой задухі вяззе моцная расшкуматала ты ўва мне. Прыйдзіш растайнаю гадзінаю, як дазіхцяць маланкі воч, і грымні песняй лебядзінаю моя рабінавая ноч. Адзін з маіх даўніх вершаў гэтай тэмы. Лёгкая, як воблачка, як прыпеўка ў песенцы, у бліскучых лодачках збегла ўніз па лесвіцы, стала на пагорачку, глянула навокала. Ой, як сёння хораша, ад здзіўлення войкнула. Дзе ж яно, прызнайцеся, шчасце ў сэрцы змесціцца, калі да 16 не хапае месяца. Я усміхнуўся ветліва, проста так, па шчырасці, паглядзела здзекліва, ой, які маршчыністы, як яму не сорамна быць такім няўклюдаю. І пайшла вясёлая вуліцаю люднаю, лёгкая, як воблачка, як прыпеўка ў песенцы, у бліскучых лодачках не моя равесніца. Вы, безумоўна, ведаеце пра тое, што творчасць паэтычная Ніла Гілевіча стала і песеннай творчасцю. На музыку пакладзены больш за 100 вершаў Ніла Гілевіча. Я думаю, што гэта сапраўды дае права гаварыць пра тое, што это не проста паэт, а паэт-песеннік.
И самая знакомитая песня, просто шлягер белорусов. И увогуле, я думаю, что многие люди ведают песню «Вы шумите бярозы», спевая эту песню наш ансамбль «Сябры». Вось давайте спочатку послухаем про сам ансамбль, який займається творчістю і співає на вірші Ніла Гілевича, а потім ми з вами послухаємо пісню. Сябры – беларускі вакальна-інструментальны ансамбль, утвораны ў 1974 годзе. Гэта заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь. Ён быў створаны ў 1972 годзе пры Гомельскай філармоніі. У 1977 годзе Сябры стаў лаўрэатам усесаюзнага конкурсу савецкай песні, прысвечанага 6-годдзю кастрычніцкай рэвалюцыі з песняй «Гімн зямлі» Александры Пахмутавай. З 1981 года Анатоль Ярмоленко стаў мастацкім кіраўніком калектыву. У 1981 годзе з песняй «Алеся» гурт «Сябры» выйшаў у фінал фестывалю «Песня 81». Усенародна вядомай працай калектыву стала песня «Вы шуміце бярозы», якую беларускі кампазітар Эдуард Ханок склаў у 1983 годзе. Словы песні былі напісаны ў 1954 годзе беларускім паэтам Нілам Гілевічам. Вы шумите, шумите, надо мною бярозы, колышите, люляйте свой напев вековый, а я лягу, прилягу, край гостинца старого на духмяным прокосе недоспелой травы, а я лягу, прилягу, край гостинца старого на духмяным прокосе недоспелой травы, а я лягу, прилягу, край гостинца старого, головой на погорах, на высокий курган, остомленные руки вольно в ширке раскину, а ногами в долину хай накрыет туман. Остомленные руки вольно в ширке раскину, а ногами в долину хай накрыет туман. Вы шумите, шумите, надо мною березы, осыпайте, милуйте тихой лаской землю, а я лягу, прилягу, край гостинца старого, и осторожился трохи, я хвилинку посплю. Трохи, я хвилинку посплю.
Таким чином, давайте подсумуем наши з вами веды, наши звесткі про жыццёвы і творчы шлях Ніла Симоновича Гілевіча. Маша, тобі слово. Ніл Гілевіч – аўтар першага ў беларускай літаратуры рамана ў вершах «Родныя дзеці», у якім выяўляецца сутнасць душы беларуса. Паэтызуецца прырода, раскрываецца высокі і трагічны сэнс кахання. Узнімаюцца пытанні экалогіі, мовы, маральнай адзінкасці чалавека за свае дзеянні і ўчынкі. Таксама асаблівае месца ў творчасці аўтара займае гумар. Ноткі гумару праглядаюцца і ў рамане «Родныя дзеці», аднак найбольш ярка ён адлюстроўваецца ў зборніку вершаў «Кантора», дзе сатыра і гумар з'яўляюцца асноўнымі прыёмамі ў напісанні вершаў. Лілія Степановна, может, вы нам прачытаеце вершык з гэтага зборніка? Так, сапраўды, у мяне ёсць верш Ніла Гілевіча, які я ведаю на памяць ужо даўно. Праўда, гэта не верш, гэта казка пра бабулю Домну і Дзіму Ласунца. Гэта казка пачалася, калі Дзіма Ласунец стаў вучыцца ў першым класе і някепскі быў хлапец. Вось тады з ім бабка Домна заключыла ўмову дома, што за кожную адзнаку за стараннасць і за плён ад бабулі ў падзяку будзе мець гасцінчык ён. 5 цукерак за 5, а 4 за 4. 3 за 3, 2 за 2 і цукерку за 1, каб было салодка Дзімку. Хоць па ўсіх прадметах часам невысокі меў ён бал, ды калі сплюсуе разам, дык цукерак у адвал. Еў іх Дзіма больш як хлеба, ды аднойчы зразумеў, што марожанае лепей, чым якаясь карамель. І бабуля ўміг ад слова згоду ўнучаку дала. І абноўленая мова гэткі выгляд прыняла. 5 пламбіраў за 5, а 4 за 4, 3 за 3, 2 за 2 і пламбірчык за 1, каб было салодка Дзімку. Хоць па ўсіх прадметах часам невысокі меў ён бал, ды калі сплюсуе разам, дык пламбіру у адвал. А далей развой быў шпаркі. Не здзівіла навіна, калі Дзіма ад цыгаркі дасмактаўся до вина. Ну, а далей я не буду рассказывать, бо калі вам будзе цікава, вы звернецеся да томікаў вершаў і гумарэсак Ніла Гілевіча і, думаю, прачытаеце далей самі. Такім чынам, сёння на уроку мы з вами не просто пазнаёміліся з паэтамі беларускімі, але мы сёння з вами вывучылі іх творчасць, глыбей зазірнулі ў куткі душы, творчасці. І я думаю, кожнаму з вас будзе цікава яшчэ раз пераліснуць старонкі зборнікаў, можа вывучыць верш яшчэ ў дадатак, каб вы пранеслі веды і любоў да паэтаў праз усё сваё далейшае жыццё. Вялікі дзякуй вам за урок. На всході дня моєго, якому рожавіть, пайшла ніколи вже